Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашым добраранку. Лісік, чому гэта ти позяхаєш? Не выспался? Учора поздно спать лёг. Так і було. Глядів на зорне небо, хотів розгледіти сузор'я жирафа. І убачив його? Убачив, тільки прийшлося довго чекати. Небо було хмарками закрито, і зорки не такими яскравими були. Ой, Лесик, зато ти убачив на один, а може на два сни меней. І позяхаєш усю раніцу. Гэта правда. Але цяпер я магу усім расказваць пра сузор'е жирафа і ганарыцца, што ведаю, дзе яго на небе шукаць. Цікаво, а хто дає назви сузор'ям? Яшчэ ў старадаўнія часы людзі заўважылі, што на небе вылучаюцца больш яскравыя зоркі, якія з'яўляюцца на адным і тым жа месцы. Гэта і былі сузор'і. Тады пра гэта не ведалі, але людзі заўважылі, што яскравыя зоркі ўтвараюць нейкі малюнак. У тыя часы людзям здавалася, што на небе намаляваны тыя ж звяры, што былі з імі побач і на зямлі. Певень, сабака, мядзведзі. Зайцы! Потым астраномы старажытнай Грэцыі пачалі даваць сузор'ям імёны сваіх багоў. Але першыя адкрытыя сузор'і мелі назву жывёлаў. Лесік, падкажы, а дзе адшукаць сузор'е жырафа? Гэта зусім не складана зрабіць. У яснае надвор'е паглядзіце на неба і знайдзіце палярную зорку. Гэту зорачку лёгка заўважыць. Яна самая яскравая. І заўсёды паказвае, дзе поўнач. Правільна. Раней, калі не было дакладнай тэхнікі, маракі і падарожнікі арыентаваліся менавіта па гэтай зорцы. Лесік, ты не адказаў, дзе жырафу на небе шукаць? Ад палярнай зоркі накіруйце позірк трошкі ўніз і ўлева. Якраз паміж сузор'ямі вялікай і малой мядзведзіцы і адшукаеце. Ой, і правда, быццам жырафа з доўгай шыяй на нас глядзіць. Аказваецца, спачатку адзін астраном палічыў, што сузор'е больш нагадвае вярблюда. Там некаторы час менавіта так і называлі гэтыя зоркі. Але потым вырашылі, што гэта ніякі не вярблюд, а жырафа. Так і сталі запісваць у навуковых кнігах. Няхай будзе жырафай. Вельмі прыгожае сузор'е. Сёння абавязкова адшукаю яго на небе. Давай разам. Давай. Толькі не вельмі доўга зоркамі любуйцеся. Гэта яшчэ чаму? Каб раніцай добраранак не праспаць. І не пазяхаць, як некаторыя. Вось. А зараз, каб узняць настрой і канчаткова прачнуцца, давайце паглядзім вясёлы мультфільм. А як вы лічыце, у добраранку жыве дамавік? Вядома, як жа без дамавікоў быць? Мы пыталіся ў нашых гледачоў, ці знаёмыя яны са сваімі дамавічкамі. І яны нават даслалі нам партрэты сваіх цудоўных дамавікоў і дамавічак. А хто з вас ведае, чым любіць частавацца дамавік? Сябры, расказвайце, чым частуюцца вашы дамавічкі. Амаль усе адказваюць, што іх дамавікі вялікія ласуны. А, вось чаму ў добраранку ваза з цукеркамі вельмі хутка пусцее. І на пытанне, хто з'еў апошнюю цукерку, мы часта чуем адказ дамавік. Але дамавічкам можна і дараваць, яны ж нам дапамагаюць. І парадак дапамагаюць падтрымліваць, і дом наш ахоўваюць. Але здаўна казалі, што дамавікі дапамагаюць толькі тым, хто сам парадак любіць. А лайдакам наадварот, дамавікі ва ўсім перашкаджаюць. Кася, а ты магла быць дамавіком? Вядома. Хвіліначку. Куды яна? Пад печку полезла хавацца. У нас жа няма печкі. Тады пад венікам. А вось і я. Дамавічка Кася не будзе сядзець пад венікам, а будзе ў самым цэнтры пакоя танчыць. Ніхто і не сумняваўся. І тупаць па падлозе я буду, што ёсць моцы. Папярэджваю. Топ-топ, топ-топ-топ, топ-топ-топ-топ-топ-топ. Калі гэта танец дамавічка, навучай нас. Абавязкова. Толькі спачатку вы мяне салодкім накарміце, ды мультфільмаў дайце наглядзецца. Мне здаецца, што салодка і мультфільмы любяць усе гледачы добраранка. Ага. Ці ўсе яны трошкі дамавічкі. Ну ўсё, давайце мультик глядзець.
станете домовиком, я буду вам задания на кожний день давать. І много їх буде? Я ще як. Ой, а што за яны? Парадак у пакоі зрабіць? Гэта вельмі проста. Я буду вам і навуковыя заданні даваць, і шукаць адказы на складаныя пытанні будете. Вось. Лесік, як ти лічиш, ми справимося? Трэба паспрабаваць. Дамавічка Кася, задавай свае складаныя пытанні. Добра, адкажыце мне, якая нота не патрэбна для кампота? Задала питання Кася. Сябры, дапамагайце, калі ласка. Думайце. Ми разом з глядачами знайшли адказ. Да кампоту зусім не патрэбна нота соль. Правильно, з гэтым заданнем вы справіліся. А вось адкажыце, ці можна прынесці ваду у рэшаце? Ці ведаюць адказ на такое пытанне дамавічкі нашы гледачы-разумнікі? А мы знайшлі адказ Кася і на гэта пытанне. І ці можна перанесці ваду ў рэшаце? Можна, толькі трэба ваду замарозіць. Вы праўда разумнікі. З такімі суседзямі і дамавічку цікавей. Тады адкажыце мне, хто ўмее гаварыць на ўсіх мовах. І першымі адказалі нашы гледачы. Так, на ўсіх мовах умее гаварыць рэха. Што тут складанага? Малайцы. Атрымліваецца, што ў доме, дзе жывуць маленькія разумнікі, і дамавічкі вельмі цікаўныя і дапытлівыя. Весела вам з дамавічкай Касяй было? Яшчэ як. А вам, сябры, спадабалася? Прапаную і вам паспрабаваць сябе у ролі дамавікоў. Мы згодныя. А зараз давайте патупаем танец дамавых і разам з тым паглядзім мультфільм. Давайте. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Калі ласка, сёння абавязкова пачастуйце свайго дамавічка і выканайце разам з ім вясёлы танец. І зусім не абавязкова паўтараць рухі адзін у адзін. Фантазіруйце колькі заўгодна. І не забывайцеся падтрымліваць парадак у пакоі. Дамавічкі гэта вельмі любяць. А яшчэ любую справу рабіце з карысцю. Напрыклад, будзеце праходзіць каля вялікай клумбы, абавязкова спытайцеся ў дарослых, якія назвы маюць кветкі. А тым, хто пачынае вучыць матэматыку, будзе вельмі карысна палічыць кветкі на клумбе, дрэвы каля дома. Ці ягадкі на градцы. А яшчэ можаце падлічыць, колькі добрых спраў вы сёння зрабілі. А заўтра паспрабуйце зрабіць на адну больш. І будьце сёння ў добрым настроі. Толькі калі пойдзеце на вуліцу, не забывайцеся на панамкі і кепкі. І на добрыя усмешкі. Іх заўсёды бярыце з сабой. І памятайце, што сёння, адразу пасля калыханкі, мы дамовіліся некаторы час паглядзець на зоркі. Будзем шукаць сузор'е жырафы. А магчыма, вы зможаце адшукаць новае сузор'е. Цікава, якое імя вы яму дадзіце? Сваё ці імя лепшага сябра. Потым нам усё раскажаце. Дамовіліся? І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце.